Прывітанне, сябры, з вами я, Даша, і гэта мой блог Букашкіны лялькі. Мяне даволі доўга не было, выбачаюся, вельмі шмат справаў, працы было, але спадзяюся, што гэта выправіцца. Які раз уже спадзяюся. Вось, і сёння ў нас будзе нарэшце распакоўка яшчэ адной натхняючай жанчыны. Я думаю, вы яе ўжо пазналі, ну і прачыталі апісанне да відэа, конечно ж. Гэта Фріда Кало. Гэта адна з першых натхняючых жанчын, якую выпусцілі Mattel. Гэта неверагодная жанчына і мастачка. Я думаю, што абсалютна кожны з вас ведае яе так ці інакш. Насамрэч, гэта такі вельмі, не проста вельмі знакаміты персанаж, не проста ўплывовы, гэта прям ікона. Ёй натхняюцца мастакі, ёй натхняюцца дызайнеры, ёй натхняюцца проста людзі. Гэтая лялька выйшла ў 2017 годзе, то бок ужо 4 гады ёй. Зараз яе знайсці даволі складана, ну можна на eBay. Я яе там і набывала з США, плаціла як патрэбна наш мытны збор, вся вот эта вот барада. Вось, але я яе вельмі хацела. Калісьці даўно яна была даволі недорага на Аліэкспрэсе, але я такая, ой, 29 евро, ну пачакаю, ну а з цягам часу атрымалася так, што з Аліэкспрэса яе было даражэй замовіць, чым з США. У ідэале можна яе знайсці за 60 евро. Гэта з дастаўкай у Беларусі, гэта з мытным зборам, але кошты пастаянна растуць, так як гэтая лялька ўжо даволі рэдкая, то, канешне, знайсці яе ўсё цяжэй і цяжэй. Паглядзім на коробку. Спераду, як і было, калі мы разглядалі Розу Паркс, калі вы не глядзелі гэты агляд, то ён ёсць вось дзесьці тут. Фотаздымак непасрэдна самой Фріды, надпіс Barbie Signature, Фріда Кало, артист, што з англійскай мовы перакладаецца як мастак, мастачка, а не толькі артист сцэны. Серія натхняючай жанчыны. Збоку тут узор, такія кветачкі, напісана Фріда Кало. Ззаду кароткая біяграфія. Насамрэч, вось тут біяграфія, ў адрозненне ад Розы Паркс, яна такая даволі размытая. Менавіта таму я хачу яшчэ потым больш падрабязна параспавядаць. Тут напісаныя гады жыцця з 1907 па 1954 год. Фріда не дажыла до 50 год. Жыла яна на пачатку 20-го стагоддзя, і таму на ейнае жыццё прыпаліся вельмі такія яскравыя падзеі, якія адбываліся ў свеце. Ну і тут цытата Фрізы «I paint my own reality». Яна сапраўды малявала сваю асабістую рэальнасць. Ну і што ж, перайдзем да распаковачкі. Итак, я достала з коробки нашу Фріду. Конечно ж, то, про што я заўжды забываюся, уся важная інфармацыя про то, дзе зроблена лялька, нейкія рэквізіты, штрих-коды, нумар лялькі, яны ўсе знаходзяцца знізу, вось на гэтай частцы. Гэту галоўную коробку мы адкладзем, і што ў нас тут? У нас тут ёсць сертыфікат, тое, што гэта калекцыйная лялька Барбі. Таксама, так як лялька калекцыйная, у наборы ідзе падстаўка. Падстаўка, походу, лежала ў пакеце, вось, але я ўжо раскрывала некалькі разоў гэтую коробку, но ні разу не адмацоўвала Фріду. Я такая даставала і такая, Фріда, і складвала назад. Вось, канешне, я яе таксама думаю захоўваць у гэтай коробцы, але адмацую яе так, вось утрымач для таліі і не хочется коробку порвать. Месцы. Ось, достала, да? Ось такая пластиковая подставка. Пластик доволі добрый, якостный.
Прымацавана Фріда даволі добра. Зараз я буду тут мучацца. Я памятаю, як я распаковывала Розу Паркс. Вось. І, канешне ж, фон. Фон у лялькі гэта не проста фон. Гэта фотаздымак, дзе Фріда сидзіць у сваёй майстэрні, вісяць ейныя карціны, яна там малюе. І так, распакавала я Фріду, адклала усе коробкі ў бок, і зараз, канешне, паразмаўляем пра ейную біяграфію. Насамрэч, калі вы ўжо не першы ролик глядзіце, вы ведаеце, што гэта не адзіная Фріда ў маёй калекцыі, ёсць яшчэ адна. Агляд на яе таксама пакіну і ў апісанні, і ў замасаваных відэо, падказках. Але гэта моя першая Фріда. Просто я яе не распаковывала больш за 2 гады. Такое вось у мяне цярпенне выработалася, калі я пачала калекцыянаваць лялек. Итак, вернемся до биографии. Фріда нарадзілася ў 1907 годзе. У дзіцячым узросце яна захварэла на поліэміеліт. Гэтая хвароба была вельмі распаўсюджана на пачатку 20-го стагоддзя. Мы ёй хварэем даволі рэдка, таму што прыдумалі прышчэпку і выработаўся калектыўны імунітэт. І зараз, нават калі не прышчэпяць дзіцёнка да гэтай хваробы, вельмі малая верагоднасць, што гэтая хвароба у кагосьці разав'ецца. І перахварэўшы на поліэміеліт, адна з ейных ног, яна стала вельмі тонкай, мышцы на ёй сохліся, і Фріда ўжо ў дзяцінстве гэта вельмі моцна маскіравала, там некалькі слаёў калготаў, яна займалася спортам, яна гуляла ў футбол, то бок яна паказвала усімі сваімі паводзінамі, што яна не адрозніваецца ад астатніх, а яе між тым за гэтую нагу вельмі моцна дразнілі Фріда касцяная нага, дзеці. Вось так яна жыла, яна паступіла на вучобу, і ўсё яна тады не малявала, ну, магчыма, малявала для сябе, але не так актыўна, пакуль не здарылася ейнае здарэнне. 17 верасня 1925 года трапіла ў вельмі моцную автокатастрофу. Аўтобус, на якім яны ехалі, врэзаўся ў тралейбус. І Фріда, у яе быў пералом пазваночніка ў некалькіх месцах, у яе была зламаная та самая нага, ейная правая, у 11 месцах. Былі пераломы рёбер, полностью раздроблена стапа. Яна была прыкаваная да ложка. Ніхто з лекараў не верыў, што яна больш зможа калі-небудзь хадзіць. Але менавіта тое, што яна лежала, сумавала, дала штуршок ейнай творчасці. Каб не было сумна, матуля ёй перенесла фарбы, ёй зрабілі спецыяльную падстаўку пад палотны, каб яна магла лежачы маляваць. Ёй павесілі люстэрка над ложкам, каб яна магла маляваць саму сябе. Таму менавіта так шмат аўтапартрэтаў у яе. З цягам часу Фріда не здалася. І, канешне, не без дапамогі спецыяльных прыладаў. Яна ўсё жыццё прахадзіла ў вельмі моцных жорсткіх карсетах. На ейнай наге было спецыяльнае такое замацаванне, дзякуючы якому яна хадзіла. Да, яна храмала ўсё жыццё, але гэта ёй не перашкаджала жыць паўнавартасным жыццём. Далей пра паўнавартаснае жыццё. Зараз у Мінску праходзіць выстава, прысвечаная Фрідзе і ейнаму мужу Дыега Рівера. Дыега быў нашмат старэйшы яе. Ён быў мастаком, выкладаў і працаваў у той навучальні, у якой вучылася Фріда. Яна ў яго вельмі моцна закахалася, але Дыега быў камуніст і атэіст, што для каталіцкай Мексікі проста нонсенс. І ейныя бацькі былі супраць. Но Фріда не Фріда, да? Яна ўсё роўна зрабіла так, як хоча яна, і выйшла замуж за Дыега. Пры гэтым Дыега быў разведзены, развёўся ён менавіта дзеля Фріды, але ён такі персанаж, ён вельмі шмат здраджваў Фрідзе, што таксама ўплывала на ейную творчасць, на ейнае жыццё. Тым не менш, менавіта Дыега вывез упершыню Фріду ў ЗША, ён ехаў туды па працы, і яна з ім. І, канешне, вось гэтыя творчыя вечарыны, дзе збіраюцца мастакі, там усялякія
бамонт, калі можна так сказаць, богема. Фріда там запальвала, яна была вельмі яскравай, яна вельмі вострай на язык была, то бок гэта быў такі чалавек феерверк, калі можна так сказаць. Людзі вельмі любілі яе і заўважылі яе творчасць таксама. Калі вы жывеце ў Беларусі ці ў Мінску, то да 1 ліпеня, калі я не памыляюся, мажліва да 4, праходзіць выстава, вось прысвечаная менавіта Фрідзе. Таму, калі вы натхняецеся таксама Фрідай, не прапусціце, схадзіце абавязкова. Ну, а цяпер будзем разглядаць нашу прыгожую жанчыну. Гэта весь вобраз я пачала шукаць, дакладна такога ж няма. Тут зменены колеры, але прыкладна такі ж вобраз, вось гэтыя ўсе прынты, платок, прыкрасы ейныя, гэта такая адсылка на знакаміты фотаздымак у часопісе Vogue. І так, разглядзім нашу ляльку. Пачнем з валасоў. Валасы у Фріды даўгія, яна заўжды іх заплетала ў касу, і тут таксама гэта такая коса, вельмі добра яе тут зашпілілі. Я не буду распускаць, канешне, валасы, мяць прычоску. Станецца такая, зверху ёсць упрыгожванне, якое гэта ў відзе чырвоных пластыкавых руж. Яно прывязана нітачкамі да фрызуры Фріды, але, канешне, арыгінальная Фріда насіла натуральныя кветкі на валасах, яна пастаянна мяняла. Всё ў мексіканскіх традыцыях, і далей мы будзем разглядаць ейны аутфіт, і там вельмі шмат адсылак менавіта на мексіканскія нацыянальныя традыцыі, на мексіканскія арнаменты і гэтак далей. Твар у Фріды, ён зроблены на спецыяльным молдзе, які распрацоўвалі менавіта для Фріды. Прамалёвана все просто шыкоўна, і мне вельмі пашчасціла з друкам, таму што ўсё вельмі роўненька, нічога нікуды не з'ехала. Мы бачым тлустыя брові, мы бачым тут валаскі у стылі монаброву Фріды, які яна зрабіла. Вельмі класна паказана, як яна сабе зрабіла гэты монабров у фільме Фріда з Сальмай Хаек. Вочы карыя, зверху праведзена такая чорная стрэлка, вылучаецца века, над векам цялеснага колеру цені, на шчочках ледзь бачны румяны, такія персікавыя, я паказала колеру, вусны цёмна-бардовага колеру, вельмі моцна вылучаюцца на твары. У вушах завушніцы залацістага колеру, яны на стоперах, яны не дастаюцца з вушэй, што, ў прынцыпе, нормальна. На шыі далей ідзе прыкраса, таксама такога ж залацістага колеру, у нацыянальным мексіканскім стылі. Яна уяўляе сабой цэп, некалькі цэпаў, звязаных між сабой. Яна пластыкавая, мае разрэз ззаду, яна трымалася на некалькіх гумках, але я іх у парыве распакоўкі зрэзала. Вось, і адна на поясе засталася гумка, якая трымае гэтую прыкрасу, каб яна не ёрзала ў бакі. На плячах у Фріды хустка чырвоная з бахрамой, таксама чырвонай, но толькі больш у ружовы колер. Хустка трымаецца на плечах і на сукенцы тым чынам, што тут яна прыклеена. Да. Гэта вельмі сумненька. Знутры, дарэчы, хустка такая атласная, то бок, магчыма, яны не тым бокам павесілі, незразумела. Але яна прыклеена, і акрамя таго, што яна, то бок, як бы, калі б толькі да рук прыклеена, то окей, але акрамя рук яна прыклеена яшчэ і да сукенкі, то вызывае сабой праблему зняцця аутфіта, калі вы раптам захочаце Фріду перапрануць, пашыць нейкі тэматычнае адзенне, то бок гэта прыйдзецца ўсё адмацаваць, і потым невядома, як яно на месца стане. Сукенка складваецца з двух частак, нават трох, матэматыкай не самыя лепшыя у мяне былі адносіны. Верхняя чорная, яна падобна па сваім фармаце на такую цішотку, ныне модную чорную. На ёй ёсць прынт кветак розных.
Яна, як і ўся сукенка, ўсё зроблена з добрай такой баваўнянай ткані. Ззаду верхняя частка на ліпучцы, то бок тэарэтычна сукню можна зняць. А ніжняя вось гэта спаднічная частка блакітнага колеру з белымі розных памераў кветачкамі надрукаванымі на ёй. Таксама тут ёсць ружовая, жоўтая, белая палоска з арнаментам мексіканскім, тут розныя ўзоры. І ніжняя частка такая белая, пышная, яна з той жа тканіны, толькі іншы прынт, белы, з шэрымі мексіканскім арнаментам, светла-шэры, ён амаль не бачны, калі блізка не разглядаць. Такая яна спадніца, ззаду яна трошки памялася ў коробцы, на жаль, але я думаю, што гэта выправіма. Ну і, канешне, хацелася зняць, разглядзець, но, ў прынцыпе, тулава ў гэтай лялькі стандартная. Яна выпускалася ў 2017 годзе, яшчэ да таго, як пачалі выпускаць розных інклюзіўных барбі-фашыніста. Я думаю, што выпусці яе трошки раней, то можна было б і тулава зрабіць вельмі незвычайным. Рукі на шарнірах, у плечах, у локтях і кісці рук таксама на шарнірах. А вось ногі, яны не згінаюцца ў каленях, на жаль. Хаця было б класна садзіць Фріду, каб яна малявала вось у нейкія позы для фота. Але не лёс, толькі калі, напрыклад, мяняць на нейкае тулава больш шарнірнае. Адзіны тут такі мінус, касяк, гэта тое, што ёсць дефект на нагах, пластыку, дефект пластыку, ён ідзе такі амаль да калена, пластык нейкі матавы. І на нагах чорныя ботики на маленькіх абцасах, трымаюцца яны на гумках, гумкі я зноў жа адмацоўваць не буду, каб не падала знізу. На ботиках ёсць эмблема Барбі. На гэтым менавіта агляд лялькі я завяршаю, але гэта не агляд, не канец ролика. Як я ўжо казала, у Мінску зараз праходзіць выстава, прысвечаная Фрідзе і ейнаму мужу. Я збіраюся на наступным тыдні ехаць на выставу. Я хочу гэтую прыгажуньку зняць побач з ейнымі карцінамі у гэтай атмасферы, і далей вы пабачыце гэта ўсё. Я з вами пакуль што не развітваюся, але глядзіце ролик до конца. І пасля ролику, канешне, я буду рада пачытаць ваши каментары. Напішыце, як вы адносіцеся да Фріды, як вы ставіцеся да такіх калекцыйных лялек. Напішыце, хто ваш любімы мастак ці мастачка. І, канешне, ставьте падабайкі, подписывайтесь на канал, распаўсюджвайце, я буду вельмі ўдзячна. А цяпер пераходзім да нашага з Фрідай падарожжа. Сябры, зараз вы бачыце відэа, фота з выставы, якая яшчэ будзе да 4 ліпеня, абавязкова схадзіце. Я хочу адзначыць, што тое, што я распавядала пра Фріду, гэта проста маленечкая кропелька, якая тычыцца ейнага жыцця. А вось на выставе пад кожным фотаздымачкам, пад кожнай карцінай ёсць не проста гісторыя стварэння, але і нейкія вельмі цікавыя факты пра жыццё як Фріды, так і ейнага мужа Дыега. Яшчэ раз раю схадзіць і дзякую, што вы даглядзелі да гэтага моманта ролик. Буду радая вашым каментарам і да сустрэчы, спадзяюся, у бліжэйшай будучыні.